Добрый дзень, шаноўныя слухачы. Працягваем размаўляць пра тэмы, звязаныя са зменай клімата, прыродаахоўчыя тэмы у нашай праграме, прысвечанай грамадзянскай навуцы. Сёння мы хацелі б пагаварыць пра тэму, якая яшчэ нядаўна здавалася вузкаспецыялізаванай. А цяпер усё часцей пра яе гавораць і не толькі эксперты, а ўжо нават і палітыкі і на такім даволі прыстойным узроўні, нават агульнаеўрапейскім. Гаворка ідзе пра палудыкультуру. Гэта значыць спосаб гаспадарання на адноўленых балотах, які ўспрымаецца як важны інструмент у барацьбе са зменамі клімату. І вось чаму Еўрапейскі Саюз разглядае прадукты палудыкультуры як матэрыял будучыні, як балоты могуць зніжаць выкіды парніковых газаў і якія магчымасці для сельскіх рэгіёнаў адкрывае гэтая культура у Еўропе, ну і таксама ў Беларусі. З гэтымі пытаннямі мы звярнуліся да нашага эксперта, старшыні правлення фонду «Неруш Натура» Владимира Зуева. Добрый день, Владимир. Добрый день. Владимир, патлумачце, калі ласка, што гэта такое палудыкультура, чаму такое дзіўнае слова? Ну, нічога дзіўнага. Слова палюдакультура паходзіць ад лацінскай назвы балота, палюс. І гэта сістэма гаспадарання на пераўвільготненых і адноўленых тарфяніках, дзе замест асушэння зямлі вырошчваюцца расліны, прыстасаваныя да вільготных умоў. Ну, это да такіх культур адносіцца там чарот, трыснёг, рагоз, асака, мхі, сфагнумы, вольха, ну і іншыя балотныя расліны. І тут галоўная ідэя вельмі простая: не змагацца з вадой, а працаваць разам з ёй. Ну а што гэта для клімату дае? Як гэта можа паўплываць? Ну, на працягу стагоддзяў людзі асушалі балоты для сельскай гаспадаркі, але асушаны тарфянік, ён пераўтвараецца ў крыніцу выкідаў парніковых газаў. Перш за ўсё, гэта вуглекіслы газ і метан. І калі тарфяныя глебы высыхаюць, арганічнае рэчыва пачынае раскладацца і вызваляе велізарныя аб'ёмы гэтых парніковых газаў. Ну і паводле еўрапейскіх даследаванняў, паўторнае абвадненне тарфянікаў, яно можа стаць адным з самых эфектыўных мераў па скарачэнню выкідаў парніковых газаў. Ну і ў Еўропе ацэньваюць, што аднаўленне балот можа дазволіць скараціць выкіды на сотні мільёнаў тонн вуглекіслага газу або яго эквіваленту штогод. І такім чынам адноўленыя балоты становяцца часткай рашэння кліматычных працэсаў. Владимир, вы кажаце пра ацэнкі, то бок гэта даследаванне навукоўцаў, можна сказаць, тэорыя. А ці ўжо ў практыцы ёсць пацверджанне, што гэта сапраўды працуе? Ну, калі гаварыць пра палудыкультуру сёння як практычную дзейнасць з пэўнымі вынікамі, то трэба распавесці пра міжнародны праект палувісы, які фінансуецца праграмай «Гарызонт Еўра». І ён здзяйсняецца, гэты праект, у 10 краінах, пры гэтым у 4, у тым ліку ў Польшчы, дзейнічаюць дэманстрацыйныя пляцоўкі, менавіта там, дзе праводзіцца апрабаванне новых тэхналогій. І ў гэтым праекце ўдзельнічаюць, напрыклад, польскія навукоўцы з Варшаўскага універсітэта, цэнтра аграрна-тэхналагічнага, цэнтра аховы водна-балотных угоддзяў, і яны даследуюць, як наладзіць тэхналогію па вырошчванню гэтых палудыкультур, як падтрымліваць высокі ўзровень вады ў глебе, ну і адначасова ствараць новыя рынкі для вось гэтай прадукцыі палудакультуры. Ну, вось, дарэчы, я хацеў пра гэта запытацца, бо вы назвалі трыснёг, чарот, а што з гэтага можна зрабіць? Ну, па-першае, я хацеў бы сказаць, што вот эта пляцоўка ў Польшчы, яна арганізавана ў даліне ракі Бэбжа, каля пасёлка Кувасы на паўночным усходзе Польшчы. Гэта амаль што 90 гектараў тэрыторыі, дзе вырошчваецца ў асноўным асака і рагоз, і менавіта тут ужо фарміруецца як практычная мадэль вот такой вот кліматычнай разумнай гаспадаркі будучыні, так і ўжо канкрэтныя практычныя дзеянні па выкарыстанню вось гэтых палудакультур, напрыклад, для прамысловасці. І праект ён фактычна адказвае на пытанне, як дасягнуць кліматычнай нейтральнасці Еўропы, не пакідаючы, ну, напрыклад, тых же самых фермераў або вясковых жыхароў без сродкаў на існаванне.
Ну, але я яшчэ вось дапытаюся, бо вы сказалі для прамысловасці, але ну хаця ж бы канкрэтны прыклад, што можа быць зроблена вось з гэтых раслін? Зараз ужо ідзе вытворчыя працэсы, напрыклад, у фірме Веста Эка, якая з рагозу і асакі распрацоўвае акустычныя ізаляцыйныя пліты. Для будаўніцтва? Так. І даследаванні ўжо паказалі, што такія матэрыялы, яны адпавядаюць патрабаванням па трываласці, па гукаізаляцыі, па пажарнай бяспецы, што вельмі важна, і адначасова яны маюць значна меншы вугляродны след, чым традыцыйныя матэрыялы, напрыклад, на аснове драўніны. Але будаўніцтва гэта толькі адзін з накірункаў. Полідыкультурная біямаса, яна ўжо выкарыстоўваецца для вырабу папяровай упакоўкі, гэта значыць не пластыкавая упакоўка, для вырабу тэкстылю і валокнаў. І гэта дазваляе замяніць матэрыялы, якія вырабляюцца з нафты, ты ж самыя пластычныя матэрыялы, валокны, або замяніць тыя матэрыялы, якія патрабуюць вялікіх выдаткаў энергіі. І ў Германіі ўжо ёсць фірмы, якія вырабляюць вось палуда раслін экалагічныя упаковачныя матэрыялы, якія ўжо замяняюць пластык, напрыклад, у фастфудзе. Іншыя вытворцы ўжо выпускаюць картон з даданнем валокнаў раслін, якія вырошчваюцца на адноўленых тарфяніках. А ў Фінляндыі з чарот і іншых балотных культур ствараць субстраты для садаўніцтва, якія дапамагаюць пазбавіцца ад здабычы торфу. Ну, а ў Великабрытаніі ёсць эксперымент, ужо практычны эксперымент, які мае канкрэтныя прадукты на рознічным рынку з выкарыстаннем пуху рагозу ў тэкстыльнай вытворчасці. Так што вялікі напрамак, і таксама я хацеў бы яшчэ дадаць прыклад нашай беларускай фірмы Стаціва, якая тут працуе ў Польшчы, якая выкарыстоўвае вольху для вырабу мабільных домікаў. Таксама вельмі добры прыклад. Што значыць мабільных домікаў? Мабільныя домікі — это домікі, якія можна прычапіць да аўтамабіля і перавесці, паставіць на новую пляцоўку. І гэта вельмі папулярна, таму што не патрабуе фундаментаў. Гэта вельмі адпавядае кліматычным тэндэнцыям у прамысловасці і ў тэрытарыяльным планаванні. Ну, вось вы сказалі беларуская фірма, я якраз хацеў запытацца, бо прыклады гучалі з заходняй Еўропы, а ці ў нашым рэгіёне ў Беларусі ёсць некае выкарыстанне. Ну, але я думаю, што гэта цікавы прыклад, які вы прывялі. А скажыце, ну, калі балоты, то мы тут маем, ці тут не будзе канфлікт з сельскай гаспадаркай, фермерамі, дзе яны будуць вырашчваць сваё, ну, бо чаротам не наясіся, ўсё ж такі фермерства патрэбнае. Справа тым, што на балотна-тарфяных глебах традыцыйныя культуры вельмі дрэнна растуць, таму што гэта глебы неўрадлівыя, і трэба прыкласці намаганняў, каб вырасціць добры ўраджай той жа бульбы або кукурузы, або нават зерневых. І у цяперашніх кліматычных зменах вось гэта традыцыйна сельскагаспадарчая культура, яна становіцца вельмі для фермераў рызыкоўных. І лепш, вучоныя якраз у гэтым праекце Полі Візе паказваюць, што лепш перайсці да вось гэтага традыцыйнага выкарыстання тарфянікаў, якія аднаўляюцца, чым весці вось гэтую канвекцыйную сельскую гаспадарку з вырошчваннем традыцыйных культур, што становіцца вельмі рызыкоўным. То есть мы вяртаемся да сваіх беларускіх вытокаў, калі выкарыстоўвалі ўсё тое, што давала нам прыроднае навакольнае асяроддзе, у тым ліку і балоты. У беларускіх традыцыях выкарыстанне таго ж трыснёгу для пакрыцця дахаў, напрыклад, это было вельмі папулярна. І гэта падступова вяртаецца. Гэта традыцыя ўжо цікава для многіх фермераў, для сельскіх вясковых жыхароў, ну, таму што такі дах... Вы ўпэўненыя, бо якраз вядома, што такія сельскія рэгіёны, яны даволі кансерватыўныя. Каб тут вайны не было, будуць казаць, нешта-то гарадскія нам навязваюць. Асноўны вось якраз выклік гэтага праекту, які папулярызуе палюдакультуру, не толькі вырасціць біямасу і запрасіць фермераў вырошчваць на сваіх палях, якія становяцца адноўленымі тарфянікамі палюдакультуры, а знайсці рынак. І для маштабнага развіцця патрэбна, напрыклад,
канкрэтныя тэхналогіі збору ураджаю на забалочаных землях, лагістыка, захоўванне біямасы, перапрацоўчыя прадпрыемствы, нават стандарты якасці прадукцыі і стабільны попыт з боку прамысловасці. І вось гэты праект, ён ужо працуе дастаткова ўжо доўга, ўжо 2 гады, і ўжо ёсць пэўныя вынікі і рэкамендацыі. І нават яны ў гэтым праекце перайшлі на ўзровень такі палітычны. Ужо у маі 26 года апублікаваны такі полісі дакумент, называецца Advanced Materials Acts, асноўнымі тэзісамі якого з'яўляецца тое, што прадукцыя полідакультуры яна будзе ўключацца ў гэты пералік еўрапейскіх матэрыялаў, якія дазваляюцца для вытворчасці ў прамысловасці. Біямаса трыснёгу, чароту, асок і іншых балотных раслін, яна можа быць выкарыстана ў будаўніцтве, у цеплаізаляцыі, вытворчасці матэрыялаў, і ўжо уже ідзе працэс па стварэнні вось гэтых стандартаў гэтых матэрыялаў, каб яны былі дазволены на рынку такім не вузкасегментным, некім індывідуальным, а сапраўды ў шырокай такой шкале. Ну і ўжо апублікаваны першы навукова-тэхнічная справаздача гэтага праекту, і гэта агляд існуючых інструментаў, напрыклад, разліку выкіду парніковых газаў на тарфянікаў, і што можа выкарыстоўвацца менавіта для абгрунтавання аднаўлення вось гэтых асушаных тарфянікаў на вялікай тэрыторыі, не толькі ў Польшчы, не толькі ў Еўрасаюзе, а таксама у краінах па-за межамі Еўрапейскага Саюза. Ну і ў адпаведнасці са структурай праекту да 2029 года павінна з'явіцца рэкамендацыі па маштабаванню полідакультуры ў Еўрапейскім Саюзе, эканамічнай мадэлі для фермераў, ну і рэкамендацыі па палітыкі ЕС, якія таксама будуць адбівацца на стварэнне, напрыклад, льготных крэдытаў для тых жа самых фермераў. Владимир, выглядае вельмі цікава, гучыць вельмі цікава і, магчыма, перспектыўна. Але чаму раней гэтага не было, чаму раней пра гэта не казалі пра гэтыя напрацоўкі? Таму што менавіта не было такога маштабнага выкарыстання гэтых полідакультур, таго ж чарота. Гэта ўсё было індывідуальнае карыстанне. І нават я памятаю выпадак, калі у Беларусі у музеі сядзібе Завоссі, дзе для рэканструкцыі былой сядзібы Адама Міцкевіча патрэбны быў чаротавы дах, спецыялістаў запрашалі з Нідерландаў. Таму што менавіта там ужо фірмы працуюць, таму што менавіта ў Нідерландах, які таксама ўдзельнічаюць у гэтым праекце, ужо ёсць вось гэтая сфера, вытворчая бізнесовая сфера па вырабленню трыснёгавых дахаў. І там ёсць спецыялісты. І такую культуру бізнесу трэба пашыраць тым ліку і на Польшу, і на іншыя краіны ўсходняй Еўропы, каб з'яўляліся такія бізнесы, а яны будуць з'яўляцца, калі будзе попыт. Калі будуць распрацаваны стандарты, калі будаўнікі будуць ведаць, што матэрыялы полідакультуры яно адпавядаюць будаўнічым стандартам, і гэта будзе доўгатэрмінова. Ну, каб быў попыт, патрэбна прапанова. Хтосьці мусіць рызыкнуць і выйсці. Вось гэты праект якраз і працуе, каб папулярызаваць гэтыя прадукты, і гэта зараз ідзе ўжо на розных бізнес-выставах, на розных канферэнцыях, і та жа фірма ўжо польская, якая вырабляе такія прадукты, яна ўжо расказвае і паказвае матэрыял. Дарэчы, атрымалася той дах пабудаваць? Канешне, так. Бачылі вы, ён салідна выглядае? І ён салідна выглядае, ён нават вытрымаў некалькі ураганаў і бур. Ну, канешне, яго трэба аднаўляць, таму што гэта ўсё чалавечы фактар, і майстарство майстроў, будаўнікоў залежыць ад таго, наколькі трывалым будзе гэты дах. Добра, Владимир, ну то калі мы кажам пра папулярызацыю, то што кажуць спецыялісты, якія гучаць рэкамендацыі, у чым выгада вось гэтых матэрыялаў, вырабленых з раслін, што растуць на балотах, у параўнанні з класічнай тэхналогіяй, якая цяпер даступна на рынку? Сярод галоўных рэкамендацый, якія існуюць ужо ў межах праекту і агучваецца на еўрапейскай прасторы, гэта падтрымка развіцця інавацыйных матэрыялаў з балотнай біямасы, гэта нават імплементацыя вопыта асобных фірм у розных краінах, які ўжо навучыліся рабіць, расказваць пра іншым бізнесам, каб пашыралася тэрыторыя развіцця
развіцця гэтага бізнесу. Па-другое, гэта стварэнне спрыяльных умоваў для фермераў, якія могуць пераходзіць на палудакультуру, у тым ліку, як раней я агучваў, праз льготныя крэдыты і праз дзяржаўныя субсідыі, напрыклад, у Польшчы з краёвага плану адбудовы, дзе адзін з накірункаў аднаўлення балот у мэтах зніжэння кліматычных наступстваў, ну а таксама ў мэтах абароны, так званая зялёная тарча. Трэцяе, гэта умацаванне супрацоўніцтва паміж навукай, бізнесам і вытворцамі. Тому што вось гэтыя ўсе дэманстрацыйныя навуковыя пляцоўкі, іх вынікі, яны павінны хутка агучвацца навукай на тых жа самых бізнес-сустрэчах, на сустрэчах з мясцовымі фермерамі, у тым ліку вясковымі жыхарамі. І, нарэшце, гэта разглядаць балоты не толькі як прыродаахоўны аб'ект, але і як аснову новай кліматычна-нейтральнай эканомікі. Паказваць, што экасістэмныя паслугі адноўленых балот, яны прыносяць карысць мясцовым жыхарам, вясковым тым жа самым жыхарам. І не патрабуюць вялікіх інвестыцый. Ну, я, можа, задам такое спецыялізаванае пытанне, але вось будаўляны сектар будаўнічы, ён вельмі вялікі. І там патрэбы ж велізарныя, то вось пытанне, ці будуць яны в стане маштабіраваць свае вынікі. У межах праекта разлічваецца гэтая эканамічная мадэлі, каб это было не малыя аб'ёмы, а это былі пастаянныя аб'ёмы для той же самой фірмы, каб яна працавала цэлы год, а не некалькі месяцаў у году. І гэта якраз у межах праекта яны спрабуюць наладзіць гэтую ланцужок паставак. Ну бо ці хопіць балот, каб столькі вырасла? Хопіць. Галоўнае аднаўляць своечасова балоты, каб яны нарошчвалі сваю біямасу. Ну, а налажванне гэтых паставак, гэта ўсё ўжо ланцужок, сувязь паміж бізнес-структурамі. Ну, окей, ну добра. Ну, але так практычна, напрыклад, вы самі рызыкнулі б выкарыстаць свой дом, не ведаю, ізаляваць такімі матэрыяламі з трыснягу? Рызыкну, таму што я ведаю вопыт той жа самай Германіі яшчэ 20гадовай даўнасці, калі яны спрабавалі з пуху палудакультур вырабляць ізаляцыйны матэрыял, які прайшоў усё сертыфікацыю, але это было 20 гадоў назад, і яны спрабавалі яшчэ яго змешваць таксама рэшткамі макулатуры, такой званавай успененай макулатуры, і вось гэта ўсё я бачыў практычныя прыклады, калі фірма працавала нямецкая і пастаўляла на рынок такі ізаляцыйны матэрыял. І ён карыстаўся попытам, таму што шмат якія людзі, яны разумеюць, што сучасныя ізаляцыйныя матэрыялы сінтэтыкі, напрыклад, той же самы полістырол, яны маюць пэўную рызыку для здароўя. А гэта ўсё натуральны матэрыял, які для нашага пагаршаючага здароўя не аказвае ўплыву. Ну, тут з тэхналогіямі, я так разумею, заўсёды ёсць пытанне цаны, таму што перамагае тое, што таннейшае, так? Канешне, але зараз вось гэтыя тренды на здаровы лад жыцця, ён таксама дазваляюць на рынку з'яўляцца і больш даражэйшым матэрыялам. Ну што ж, вельмі цікавая размова, вельмі цікавая тэма. Я не быў свядомы гэтага, не ведаў, што гэта так адбываецца. Як бачым, што змены клімату змушаюць і бізнес, не толькі грамадзян, якія выходзяць з ініцыятывамі, але і бізнес шукаць новых падыходаў. І вось гэты прыклад, пра які нам распавёў падрабязны эксперт палудакультуры, паказвае, што рашэнні могуць быць там, дзе раней мы прызвычаіліся бачыць праблему. Бо балоты калісьці гэта была праблема для сельскіх жыхароў, а сёння мы гэта бачым як месца, якое здольнае назапашваць вуглярод, захоўваць біяразнастайнасць і бараніць нас ад засух і паводак. Ну і можна потым выкарыстоўваць тое, што там расце для новых тэхналогій, так? Так. І для новых тэхналогій, і для забеспячэння біёразнастайнасці і устойлівасці экасістэм. Дзякуй вялікі, Владзімир, што былі з намі. Дзякуй за то, што падзяліліся сваімі ведамі. Так што запрашаем на далейшыя размовы. Усяго добрага, да новых стрэч. Да новых сустрэч.